Ягонае імя гэта сімвал любові да айчыны і вернага служэння ёй. Дзяржаўца і ваяр, ён стаў найбольш вядомы як аўтар знакамітага паланезу, твора, што быў адлюстраваннем тых цяжкіх для нашай айчыны часоў, гімна роднаму краю, які не страціў актуальнасць і ў нашы дні. Міхал Клеафас нарадзіўся ў Гузаве, што недалёка ад Варшавы, і паходзіў з магнацкага роду Агінскіх. Хлопчык атрымаў выдатную хатнюю адукацыю, найбольш выявіўшы схільнасці да гуманітарных навукаў і найперш музыкі ды замежных моваў. Неўзабаве малады магнат з галавой акунецца ў дзяржаўныя справы. Ён будзе абраны паслом на сойм Рэчы Паспалітай, затым стане камісарам скарбовай камісіі Вялікага княства Літоўскага. На протягу 4 гадоў Міхал Клеафас Агінскі займаў ганаровую пасаду мечніка Вялікага Літоўскага. Мечнік Вялікі Літоўскі падчас урачыстасцяў нёс з левага боку вялікага князя аголены меч як сімвал вайсковай улады. Падчас пахавання пускаў меч дадолу, а ў рукаяць устаўляў свечку. Мечнік ламаў меч, калі манарх быў апошнім з роду. Веданне замежных моваў неўзабаве спатрэбіцца Міхалу Клеафасу. Яго накіруюць з пасольскай місіяй спачатку ў Галандыю, потым у Вялікую Брытанію. А на радзіме тым часам прымаюць канстытуцыю, першую ў Европе. Вядома, што Міхал Клеафас Агінскі сустрэў навіну пра абвяшчэнне канстытуцыі даволі скептычна. Тым не менш, ён добра разумеў, дзяржава гіне, і нельга ў такой сітуацыі сядзець, склаўшы рукі. Менавіта таму Міхал Клеафас Агінскі бярэ актыўны ўдзел у вызвольным паўстанні, ахвяруючы на ягоныя патрэбы ўласныя 188 тысяч злотых. У чэрвені 1794 года Міхал Клеафас Агінскі двойчы з адрадам у 200 вершнікаў накіроўваецца на Меншчыну. У жніўні па загадзе Тадэуша Касцюшкі здзяйсняе рэйд да Дынабурга. Пасля паразы паўстання ўсе маёнткі Міхала Клеафаса былі канфіскаваныя, а сам ён быў вымушаны бегчы за мяжу. 5 гадоў магнат жыў спачатку ў Вене, потым у Венецыі, Стамбуле, Парыжы. Яго лёс – это лёс уплывовага магната старога беларускага роду. Ваяваў за айчыну, паўстанні Касцюшкі, праводзіў дзёрзкія рэйды па расійскім тылам з уласным атрадам і не толькі з уласным атрадам. Пасля паразы паўстання выехаў на эміграцыю. Цяжка было без радзімы, і ёсць такія беларусы, якія не могуць доўга без радзімы. Вярнуўся на радзіму коштам прыніжэння прысягі расійскаму цару. Дапамогай князя Чартарыйскага і прысягнуўшы новаму імператару Александру I на вернасць, Міхал Клеафас Агінскі вяртаецца на радзіму. Жыве ў маёнтку Залесся Ашмянскага павету, дзе будуе новы палац, парк у англійскім стылі, звярынец, а таксама збірае вялікую бібліятэку. Менавіта тут, у Залессі, былы мечнік Вялікі Літоўскі і паўстанец Касцюшкі стварае славуты паланез «Развітанне з радзімай». Мне давялося к археолагу даследаваць гэты палац Агінскага ў Залессі пры стварэнні праекта рэстаўрацыі. Мясціна сапраўды цудоўная. Мы нават усёй экспедыцыі жылі на тэрыторыі гэтай сядзібы ў такіх простых умовах, без зручнасцяў, каб быць бліжэй да гэтай аўры, да гэтага парку. Рачулка, вялікі камень з выбітым надпісам «Ценем Касцюшкі». Аднак уже сэрцам развітаўшыся з незалежнасцю айчыны, магнат імкнецца зрабіць усё магчымае, каб хоць неяк выправіць сітуацыю.
У 1811 годе Міхал Клеофас Агінський распрацаваў і прадставіў Александру Першаму праект аднаўлення Вялікага княства Літоўскага ў складзе Расійскай імперіі. Аднак імператар гэты праект адхіліў. Праект, які быў складзены Міхалам Агінським і ад імя групы літвінскіх арыстакратаў, прапанаваны імператару Александру Першаму, прадугледжваў аднаўленне Вялікага княства Літоўскага са сталіцы ў Вільні. У адноўленай дзяржаве павінен быў дзейнічаць статут Вялікага княства 1588 года. Прадугледжвалася стварэнне незалежнага суду на чале з галоўным трыбуналам. На ўсе дзяржаўныя пасады ў адноўленай дзяржаве павінны былі прызначацца толькі нараджэнцы Вялікага княства. Шматлікія музычныя творы Міхала Клеафаса Агінскага, паланэзы, мазуркі, маршы, вальсы, рамансы заўжды вызначаліся лірызмам і меладычнасцю, былі вельмі папулярныя і часта ўпрыгожвалі тагачасныя баляванні. Варта адзначыць, што менавіта Агінскі пачаў ствараць паланэзы для слухання, а не для танцаў. Пазней гэтую традыцыю працягне Фредэрык Шапен. У 1823 годзе кампазітар пакідае Рэч Паспалітую і пераязджае ў Італію. 10 гадоў Міхал Клеафас Агінскі пражыве ў Флоренцыі. Пахаваны будзе пры касцёле Санта Марія Навела. Пазней ягоныя рэшткі перанясуць у знакаміты флоренційскі пантэон Санта Кроче. Так скончыў свой зямны шлях кампазітар, патрыёт і ваяр Міхал Клеафас Агінскі. Аднак праз час з той далёкай эпохі вецер даносіць да нас гукі чароўнага і сумнага паланэзу. Я мару пра той час, калі нарэшце скончыцца рэстаўрацыя сядзібы Агінскага, якая доўжыцца ўжо не адно дзесяцігоддзе. І мы нарэшце, як належыць, ушануем памяць нашага славутага суайчынніка.